Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Першыя рэкорды жніва. 1000 тонн збожжа на рахунку камбайнера Рэчыцкага района. Падвойнае свята. У Гомелі павіншавалі жанчын, якія нарадзілі дзяцей 3 ліпеня. Поет душа. У творчых калектываў на Роўлі з'явілася мабільная сцэна. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Па-сапраўднаму суверэннай можа быць толькі тая краіна, якая мае моцную, добра ўзброеную і адданую народу армію. Аб гэтым прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко заявіў на ўшаноўванні выпускнікоў вышэйшых ваенных навучальных устаноў і вышэйшага афіцэрскага складу. Урачыстая цырымонія адбылася сёння ў Палацы Незалежнасці. У прыватнасці пагоны генерал-маёра юстыцыі, уручаны палкоўніку юстыцыі, начальніку ўправлення следчага камітэта Беларусі па Гомельскай вобласці Максіму Спрынцыну. Пагоны дзяржаўнага саветніка юстыцыі 3 класа, пракурору Гомельскай вобласці Олегу Аўдзею. Александр Лукашенко таксама уручыў спецыяльныя лісты аб аб'яўленні падзякі прэзідэнта Беларусі выпускнікам, якія скончылі ваенныя навучальныя установы з выдатнымі паказчыкамі ў вучобе. Першыя рэкорды на ўборцы збожжавых зафіксаваны на Гомельшыне. Першую 1000 тонн збожжа новага ураджаю намалаціў камбайнер Дмітрый Великаборец з агракамбіната «Хулміч» Рэчыцкага района. Адпаведны вынік і на рахунку 2 вадзіцеляў гэтай жа гаспадаркі. Вызначыліся Сергей Кашкар і Александр Забіран. Сярод маладзёжных экіпажаў у лідарах камбайнер Антон Дзяржаноўскі з намалотам больш як 960 тонн збожжа. Па дадзеных на сённяшнюю раніцу у Беларусі азімы ячмень убраны на 23% плошчаў. Намалочана звыш 200 000 тонн. У Гомельскай вобласці больш за паўсотні. Месца, дзе ініцыятывы і мары набываюць форму. Серыю экскурсій у Палац Незалежнасці для цудоўных дам запусцілі актывісткі Беларускага саюза жанчын з Гомельшчыны. Галоўнае свята краіны, Дзень незалежнасці, яны сустрэлі ў аднайменным палацы. Падзея выклікала шмат уражанняў. На сустрэчу адправіліся больш за 100 жанчын. Гэта працаўніцы вёскі, настаўніцы, эканамісты, урачы і журналісты. Ірына Драбышэўская раскажа падрабязней. Жанчына галоўная, як яна скажа, так павінна і быць. Цытата прэзідэнта, якая дала зялёнае святло госцям палаца. 4 ліпеня Палац Незалежнасці прымаў жанчын-маці, якія звярнуліся з просьбай да прэзідэнта наведаць месца, дзе пішацца гісторыя. Сказана, зроблена. Першымі запрашэння ў палац атрымалі самі ініцыятары ідэі, прадстаўніцы Беларускага саюза жанчын Гомельшчыны. Инициатива была услышана президентом. Конечно, встреча незабываемая. И самое важное было в этом не только увидеть рабочие места, где именно трудится наш глава государства, а услышать историю, настоящую историю, те знаковые моменты, которые именно происходят в определенных залах, где решались очень важные вопросы, в том числе и вопросы мира на территории нашей страны, а также сопредельных наших государств. Поэтому мы не только посетили этот дворец, но и оставили пожелание президенту нашей страны в виде вытянанки, символ мира в руках белорусской женщины. У нас самый миролюбивый президент, человек, который не просто говорит о том, что он хочет, чтобы был мир. Он ежедневным своим трудом, это очень-очень тяжело, сделать все возможное, чтобы мир был на нашей земле. Фото ў інтэр'ерах вялікай палітыкі, мара, якая спраўдзілася. Госці прасякнуліся атмасферай значнасці падзей рэспубліканскага маштабу і не толькі. Уражанняў хопіць яшчэ надоўга, дзеляцца удзельніцы сустрэчы. Мне, наверное, запомнился больше зал совещаний, где длинный, огромный такой стол, где такая серьезная торжественная обстановка, масштаб чувствуется, мурашки по коже, где зал заседаний, где огромная люстра. Все это впечатляет, дает возможность гордиться достижениями нашей страны. Кульмінацыяй праекта стане напаўненне карты адзінства. Жаночы твар Беларусі – вобраз зборнай. Агранкай паслужыць вось такое пано ў выглядзе карты Беларусі. Жаночаму актыву Гомельшчыны пашанцавала стаць і першымі гасцямі выставы «Геаграфія дружбы». У экспазіцыі больш за 70 падарункаў ад лідараў 40 дзяржаў для нашага прэзідэнта. Выставка подарков
тоже поражает. Главы государства дарят. Я обратила внимание, что если ты хочешь изучить культуру какой-то страны, тебе нужно обязательно посетить эту выставку, потому что каждый глава государства везет что-то особенное от своей страны. Очень много шахмат, иранские ковры ручной работы, вазы. Маршрут адкрыты. У Палацы незалежнасці до конца года пабываюць прадстаўніцы ўсіх рэгіёнаў. Тым больш, што 4 ліпеня быў дадзены старт унікальнаму праекту Беларускага саюза жанчын пад назвай «Мы розныя, але мы адзіныя», прымеркаванага да Дня незалежнасці. Але год беларускай жанчыны яшчэ толькі на экватары. І самае цікавае яшчэ наперадзе. Ірына Драбышэўская, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Галоўны падарунак да галоўнага свята краіны. Нараджэнне дзіцяці ў Дзень незалежнасці для дзясяткаў беларускіх сем'яў стала падвойнай радасцю. Сёння ў Гомельскім абласным радзільным доме актыў Белай Русі віншаваў маці нованароджаных. Для гамельчанкі Анастасіі Ляхавай сёлетні Дзень незалежнасці назаўжды стане галоўнай сямейнай датай. Жанчына, якая ўжо выхоўвае 3 дачок, сваю 4-ю дзяўчынку нарадзіла прама пад урачыстыя залпы святочнага салюту. Маладая маці такое символичное супадение лічыць добрым знаком. Помимо дня рождения дочери, это еще очень большой праздник нашей республики, нашей страны. Вот, поэтому это прям двойной праздник. В этом роддоме я рожаю 1-ю дочь. И впечатление просто замечательное. Персонал очень отзывчивый, очень все приветливые, ласковые, добрые. И за ребенком уход идеальный, я посещаю ее. Прадстаўнікі абласной арганізацыі «Белая Русь» прывезлі карысныя падарункі, якія спатрэбяцца малым у першыя дні жыцця. Мы проводим эту акцию, посещая родительский дом, роддом, да, где даем такие небольшие подарки, сувениры, которые очень пригодятся, чтобы наши белорусы маленькие росли безопасно. И надо сказать, что это такой светлый праздник и для нас тоже. А уверен, что для родителей это самое волшебное время, когда появился ребенок. Усяго ў Дзень незалежнасці на Гомельшчыне нарадзілася 9 малых, 5 дзяўчынак і 4 хлопчыкі. 4 дзяцей з'явілася на свет менавіта ў абласным радзільным доме. На сегодняшний день и малыши, и мамы поправляются и готовятся уже к выписке. Это достаточно символично, что в столь праздничный день появились эти детки. Плюс совместно с партией «Белая Русь» вот эти подарки, эти цветы добавляют положительных эмоций мамам. Вот, делают мам еще более счастливыми. Ну а как известно, это счастливая мама, это счастливый малыш и в целом счастливая семья. Самая кранальная акция «Белой Руси» реализуется звыш 15 гадоў. Падтрымка мацярынства і сямейных каштоўнасцей – адзін з найважнейшых прыярытэтаў дзяржавы і грамадства. Даступнасць, якасць і аператыўнасць дыягностыкі. У дзяржаўных медустановах новы парадак правядзення планавай камп'ютарнай і магнітна-рэзананснай тамаграфіі. Тэрмін чакання даследаванняў без кантрасціравання не больш за 30 календарных дзён. Установы Гомельской области перайшлі на кругласутачны рэжым працы кабінетаў МРТ. Даследаванне можна прайсці ў абласной бальніцы, Жлобінскай і Рэчыцкай раённых, абласным кардыялагічным цэнтры і Гомельскай гарадской бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Ва ўсіх установах сучасныя апараты, якія дазваляюць праводзіць поўны спектр дыягностыкі. Для працы ў такім рэжыме падрыхтавана 13 урачоў і 30 спецыялістаў сярэдняга звяна. З пытаннямі па запісе можна звярнуцца да адміністрацыі паліклінікі або ў афіцыйны чат-бот Міністэрства аховы здароўя. Экстрэнныя выпадкі, як і раней, абслугоўваюцца без чаргі. Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў сёння запусціў для абітурыентаў новы сервіс – электронная чарга. Цяпер будучыя студэнты змогуць забраніраваць час падачы дакументаў, не выходзячы з дому. Для гэтага трэба зайсці ў асабісты кабінет на сайце інстытута, выбраць факультэт, спецыяльнасць і зручны час. Пасля гэтага на тэлефон прыйдзе СМС-падцверджанне. Калі планы зменяцца, бронь можна адмяніць. Сервіс дазволіць зэканоміць гадзіны чакання ў прыёмных камісіях і зрабіць паступленне больш камфортным. Культурнае жыццё Нарулянскага раёна стане больш насычаным. У мясцовых творчых калектываў з'явілася мабільная сцэнічная пляцоўка. Яна дазваляе ладзіць яскравыя канцэрты нават у самых аддаленых вёсках. Сучасны сцэнічны навес, крэслы і спадарожнае абсталяванне набыты дзякуючы грамадзянскай ініцыятыве «Спявай душа, квітней сяло». На прэзентацыі праекта пабывала і наша здымачная група. А ў селі коровы там пасуцца, а ў селі там курочки несутся.
Ідэя набыць унікальную надзіманую сцэну для творчых выездаў належыць Людміле Цалка. Актывістка выступае вядучай мерапрыемстваў раённага дома культуры, таму добра ведае патрэбы артыстаў і гледачоў. Пасля заканчэння школы рэгіянальнага развіцця яна выступіла з ініцыятывай прывесці свята на высокім узроўні нават у невялікія вёскі. Когда мы выезжаем куда-то на район, всегда становится как острый вопрос, что надо сцена. Была бы сцена, были бы стулья, было бы намного компактнее. И вот в прошлом году я проходила обучение в школе регионального развития и уже имела представление, как правильно составлять проект гражданской инициативы. Мы попробовали, назвали наш проект «Пой, душа, цвети, село». Как раз это относится к нашему району, что приезжая в каждый населенный пункт, действительно «Пой, душа, цвети, село». Ідэю Людмілы актыўна падтрымалі калегі і прапанавалі прыняць удзел у конкурсе, які сумесна праводзяць абласны савет дэпутатаў і абласная асацыяцыя мясцовых саветаў. Праект атрымаў перамогу і ўвайшоў у лік 33 лепшых грамадзянскіх ініцыятыў рэгіёна. На рэалізацыю спатрэбілася амаль 19 тысяч рублёў. 90% профінансавала дзяржава, астатнія сабралі самі жыхары. Органы районной власти в Наравлянском районе делают все возможное для того, чтобы обеспечить комфортные, благоприятные условия для жизни наших жителей во всех населенных пунктах, даже самых отдаленных и малочисленных. Мы стараемся, чтобы были рабочие места с достойной зарплатой, чтобы нормально работала наша социальная сфера, чтобы была нормальная современная инфраструктура и, конечно же, чтобы в жизни каждого человека было место для праздника. У нас проживают на территории сельского совета очень трудолюбивые, порядочные люди, и мы всегда рады благоустраивать нашу территорию, на которой расположены ФАПы, клубы, налажено торговое и транспортное обслуживание. Наша прекрасная деревня Конотоп расположена на берегу прекрасной реки Припять, славится большим количеством рыбаков. Я надеюсь, что мы и в дальнейшем будем жить и воплощать на территории нашего сельского совета, в том числе и в деревне Конотоп, гражданские инициативы. Першы мабільны канцэрт падарылі жыхарам маляўнічага Конотопа падчас святкавання Дня вёскі. Гаспадары і гости оценили зручность концертной пляцоўкі под открытым небом. Все знают, что сельчане хорошо умеют работать, но не менее важно то, что они хорошо умеют и отдыхать, любят праздники, активно участвуют в их подготовке, проведении. Наши самодеятельные артисты с удовольствием ездят в другие деревни, с удовольствием выступают для своего населения. И благодаря реализованному проекту эти концерты станут еще ярче, еще интереснее. Нам приобрели сцену, очень это актуально. У нас в деревне проходят всякие праздники, создан свой коллектив. Мы очень благодарны всем, что вот помогли нам все. У нас деревня процветает, особенно летом. Много рыбаков, отдыхающих, и все это, все приходят в клуб. Праздничное настроение и такой замечательный повод. Мне нравятся все песни, особенно про Беларусь. У нас артисты хорошие. Как хорошо, что приехали в нашу деревню, выездная сцена, концерт. К нам приезжают сюда часто в клуб концерты, и мы часто слушаем, особенно бабулек, старого поколения. Они и частушки поют хорошие, и такие песни. У бліжэйшай будучыні праект дапоўніцца тэматычнай фотазонай і яркім ролапам. Іх ужо заказалі за кошт зэканомленых падчас рэалізацыі праекта сродкаў. Таксама ў планах набыццё зручных лавачак. Усё, каб людзі глядзелі выступленне любімых артыстаў з максімальным камфортам і ўсёй сям'ёй. Здесь в моей груди об отечестве. Олеся Федорцова, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель». На працягу рабочага тыдня ў рэгіёне чакаецца халаднаватае з ападкамі надвор'е. Пад уплывам атмасферных франтоў і няўстойлівых паветраных мас у большасці раёнаў пройдуць дажджы рознай інтэнсіўнасці. У бліжэйшыя суткі будзе воблачна з праясненнямі. Уначы пераважна без ападкаў, раніцай і днём часам дажджы. Тэмпература паветра мінімальная ноччу +9, +14, максімальная днём +17, +22. На канца тыдня захоўваецца верагоднасць навальніц і ўзмацнення ветра. Тэмпература
Тэмпературны фон у начны час будзе вагацца ад 7 до 15 градусаў, а ў дзённыя гадзіны апынецца ў межах ад 16 до 23. У выхадныя дажджы сціхнуць, але тэмпература будзе на некалькі градусаў ніжэйшая за сярэднія шматгадовыя значэнні. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 100 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 36 уголовных дел. В общей сумме пострадавшие лишились более 220 тысяч белорусских рублей. Самым актуальным способом лишения денежных средств граждан области стали случаи продажи несуществующих товаров на торговых площадках в сети интернет. Помните, при общении в сети интернет необходимо устанавливать двухфакторную аутентификацию на используемом профиле, к аккаунтам устанавливать надежные пароли, которые не следует повторно использовать для регистрации на иных площадках и приложениях. В Жлобинском районе зарегистрировано ДТП. Водитель на автомобиле «Шкода» двигался по автодороге Минск-Гомель. На 230-м километре трассы уснул за рулем, съехал в кювет и опрокинулся. В результате происшествия женщина-пассажир, не пристегнутая ремнем безопасности, от полученных травм скончалась. Водитель госпитализирован. В Леческом районе произошло ДТП с участием мотоциклиста. Водитель двухколесного транспорта двигался по автодороге Мозырь-Лельчицы-Милошевичи, граница Украины. На 93-м километре не справился с управлением и опрокинулся. В результате происшествия женщина-пассажир с телесными повреждениями госпитализирована. Не обошлось без ДТП и в Калинковичах. Водитель автомобиля Volkswagen, двигаясь по улице Корчуганова на пересечении с улицы Пионерской, наехал на 11-летнего велосипедиста, который выехал со второстепенной дороги. С травмами подросток доставлен в больницу. В Рогачевском районе молодая девушка, работая продавцом, в одном из местных магазинов больше года похищала деньги и товары. Пропажа списывалась или маскировалась. Установлено, что злоумышленница ведет асоциальный образ жизни. И все присвоено шло на обеспечение личных пагубных привычек и развлечений. Возбуждено уголовное дело. Девушке грозит до 7 лет лишения свободы. В Речице горел жилой дом. Пожар зарегистрирован по улице Науменко. В результате повреждены потолок, стены и имущество в помещении кухни. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации газовых устройств и агрегатов. Уважаемые зрители, позаботьтесь о безопасности в своем жилье. Не курите в жилых помещениях, тем более в постели. Следите за состоянием электропроводки, печного отопления и газовых устройств. Установите автономные пожарные извещатели, способные на ранней стадии предупредить беду. В Гомеле по переулку Лепешинского загорелся легковой автомобиль. В результате поврежден моторный отсек и лакокрасочное покрытие машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. В Гомельском районе в лесу пострадала пенсионерка. Женщина упала и не могла самостоятельно передвигаться. Инцидент произошел в Зеленом массиве вблизи поселка Калинина. Работники МЧС помогли пострадавшей, вынесли женщину из леса и передали медицинским работникам. Сельчанка госпитализирована. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» одержал волевую победу над Борисовским «Батэ». Подопечные Андрея Горовцова, игравшие на выезде, открыли счет на 41-й минуте. Вперед гостей вывел Селинский. Во втором тайме зрители голов не увидели. «Гомель» отстоял минимальную победу и набрал очередные 3 очка. Команда с 25 набранными баллами расположилась на 4-й строчке в турнирной таблице. Белорусские борцы начали выступление на юниорском первенстве Европы в Скопье. В составе нашей команды на континентальный форум Ю-20 отправились 24 атлета. Первыми на ковер вышли борцы греко-римского стиля Расим Ибрагимов, Михаил Марковский, Владимир Негода, Кирилл Валевский и Павел Савицкий, а также Дмитрий Дудук и Даниил Склесков, которые уже стартовали на турнире с побед. Медали будут разыграны 7 и 8 июля.
Хоккейный клуб «Металлург» провел двухсторонку. Белые обыграли синих 5-4. Первый гол лета на счету Ростислава Бодиловского. Победный на последней минуте забил Вячеслав Громович. У белых также отличились Спад и дважды Тукач. У синих Ерменков, Кузьменко и дублем отметился Ершов. Данила Дегтярев перешел в рыси. Предсезонный сбор хоккеист сейчас проводится с Новой Гомеля. В минувшей кампании Дегтярев выступал в системе Новомосковска. Форвард дебютировал в МХЛ и за 9 матчей отличился 2 голевыми передачами. К слову, нападающий является воспитанником Гомельской школы хоккея.